Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Станьше мне аберак быццам скрипачка гарыць. Замяці мяцеліцай, каб потым зноў адкрыць. Пылкай у дзюбцы пранясіў гняздзечка на гумне. Дзеўка, ты вядзеш мяне. Ах, дзеўка, ты вядзеш мяне. Стань маёю цыляю і станчым мы жытка. Станьше мне кадрылю, нібы любанскім ДК. Пасы накрыж до лукі, паскачам мігіту. Дзеўка, я цябе вяду. Ах, дзеўка, я цябе вяду. Хочаш, знойдзем яшчэ адну і станчым гапака. Хочаш, знойдзем яшчэ дваіх і станчым чумака. Хочаш, станчым па адным, а хочаш у гарох. Дзеўка, я лічу да 3. Ах, дзеўка, я лічу да 3. Станьше мне іголачку і сэрцайка пратні. Выше мяне нітачкай і ў ручаёк цягні. Закруціся у качан, я абарву лісты. Ходзя, пакамандуй ты. Ах, дзеўка, пакамандуй ты. Станьше мне за гаем в асадулі, станьше мне нарэчаньку на ганку пры сцяне. Дзверы ўсе не зачыні і мышай прагані. Дзеўка, мы с тобой в огне. Дзеўка, мы с тобой в огне. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Dance me to beauty with a burning violin. Dance me to the battle, to I gathered safely in. Кожны з нас крыху нябёсах, а крыху на дне. Станьше, да стачы мне. Станьше, да стачы мне. Станьше, да стачы мне. Музыка Леонард Коэн, слово мое. Леонарду пошанцевало. Я бы стелился. Хотя некоторые радки это чистый переклад, там где Lift me like an olive branch and be my homeward dove. Это пылкой дюбцы проносил гнездечко. Это чистый переклад, но остальное...